Беларусь мае вялікія праблемы з карупцыяй, пры гэтым яна адна з найгоршых краінаў у Еўропе ў справе змагання з гэтай з'явай. Гэта вынікае з заявы Рады Еўропы, якая прагучала ў 2019 годзе. Але пры гэтым вынікае з гэтай самай заявы, карупцыйная сістэма ў Беларусі пабудаваная вельмі хітра. Нягледзячы на тое, што ўзровень хабарніцтва вельмі высокі, бальшыня беларусаў аб гэтым нават і не здагадваецца. Як жа ва ўладаў гэта атрымліваецца? Наколькі далёка цягнуцца шчупальцы беларускага карупцыйнага спруту, як цярпяць ад гэтага звычайныя грамадзяне і ў колькі грошай абыходзяцца бюджэту некаторыя такія кармлення? У эфіры перадачы «Давайте разбираться». З вами Станислав Вашкевич, Вольга Ратмирова и Олесь Ярашевич. Сёння у нашем выдании. Тебе фактически делают подарок на эту сумму. Декабря. Пускай вернет все то, что написал Белсат. Со стороны государства еще более близкий к телу человек перешел, это Наталья Качанова. У нашым новым расследаванні мы вывучылі дзейнасць менш вядомых бізнесоўцаў, набліжаных да ўлады, а таксама тых, якія былі вядомыя раней, але так удала сышлі ў цень, што многія пра іх ужо і забыліся, але яны застаюцца актуальнымі. Мы распавядзём пра перадзел самых прыбытковых галінаў эканомікі, а таксама пра схемы па вывадзе грошай з дзяржаўнай скарбонкі. Наш першы герой, атрымальнік адмысловых ільготаў ад дзяржавы Алексей Ваганаў. Адзін з самых ранніх і доўгагуляючых бізнесоўцаў на беларускай арэне. Ён зарабіў першы капітал на продажах аўтамабіляў Ford, заснаваўшы кампанію «Лада УМС». У 90-х ён стаў эксклюзіўным партнёрам уладаў у двух найбуйнейшых інвестыцыйных праектах па вытворчасці аўтамабіляў. Кампанія «Лада УМС» стала сузаснавальнікам сумесных прадпрыемстваў «Мазман» і «Форд Юніан». Завод па зборцы Фордаў у Абчаку пад Менскам быў урачыста адкрыты Александрам Лукашэнкам. Праз Ваганава ўлады яшчэ тады спрабавалі стварыць айчынную вытворчасць легкавікоў. Напрыканцы 90-х Форд Юніан стаў рэзідэнтам свабоднай эканамічнай зоны Менск, дзе падатковымі і мытнымі ільготамі. Сябрам Ваганава на той час СМІ называлі былога сакратара саюзнай дзяржавы Паўла Барадзіна. Маўляў, гэта ён дапамагаў запусціць завод под Менском. Але проект не меў поспеху. Я считаю, что проект с Фордом мог иметь феноменальный результат, если бы тогда этот проект не был свернут по каким-то причинам. Каким-то образом не договорились с государством, насколько я это помню. И государство, видимо, перестало это поддерживать, либо возникли какие-то вопросы со стороны государства. У пачатку 2000-х Ваганаў становіцца дэпутатам, а назва кампаніі мяняецца на «Юнісон». На працягу 20 гадоў на прадпрыемстве з пераменным поспехам збіраюць шэраг аўто. Спярша іранскі «Саманд», потым заходнія маркі «Опель», «Пежо», «Сітраен», «Кадиллак». Апошнія гады на «Юнисоне» выпускали китайские автомобили «Зотье» и «Шанган». Компания Ваганова создавала все с нуля, надо отдать ей должное. То есть там не было больших каких-то вливаний как со стороны автоконцернов, так и со стороны каких-то других внешних инвесторов. И это тормозило этот проект. «Юнисон» — это фактично откруткавая вытворчасць, патлумачылі адмыслоўцы аўтамабільнага рынку. Па сутнасці, кампанія закупае за мяжой гатовыя машыны, просто завозіць іх у разабраным выглядзе. Тут збірае паводле прынцыпу лего і пастаўляе ў Расію. Пры гэтым карыстаецца шырокімі ільготамі, не плаціць падатак на дададзеную вартасць, а таксама утылізацыйны збор у Беларусі. Апрача таго, доўгі час «Юнисон» быў вызвалены ад мытных пошлін на імпарт і камплектуючых ды запчастак, з якіх збірае свае аўто. Яшчэ ў 2010 годзе Міністэрства прамысловасці заключыла з «Юнисоном» інвестыцыйную дамову, паводле якой кампанія атрымала мытныя ільготы ў абмен на пабудову аўтамабільных цэхаў зваркі і афарбоўкі. Яны павінны былі запрацаваць у мінулым годзе, але дагэтуль так і не запушчаныя. Таму летась дамову з кампаніяй не працягнулі. Паводле грубых падлікаў, за 10 гадоў «Юнисон» атрымаў прэферэнцыі на мільёны долараў. Мы накіравалі ў Міністэрства прамысловасці зварот, ці плануецца спаганяць з іх гэтыя гроши. Во многом бизнесмену помогает удача, когда она есть. Когда ее нету, то даже помощь самого Господа Бога или государства не спасает его. Понимаете? А кто ему помогал? Наверное, у него были какие-то сопартнеры, которые в какой-то момент ему подставляли плечо. Был период, когда государство создавало определенные поддержки и преференции, они были. Зараз на рынку гуляе супярэчлівая інфармацыя. Маўляў, «Юнисон» практычна нічога не збірае, а Ваганаў прадаў сваю долю ў кампаніі. Бізнесовец гэтую інфармацыю знепраўджвае. Но я остаюсь в проекте. Все обязательно влияет на сайт этого общества. Собираем машины компании «Шанган». Это вторая, третья компания на китайском рынке
государственный, хороший концерн с хорошим модельным рядом. Так что мы пока работаем с ними. Рассматриваем их как стратегического партнера. Юнісон кажа, што сёлета Юнісон нарэшце запусціць цэхі зваркі і афарбоўкі і значна павялічыць выпуск легкавых аўтамабіляў. Раней агучвалася грандыёзныя планы выпускаць па 25 тысяч аўто на год. У апошнія гады на заводзе ў Апчаку збіралі па 2-3 тысячы машынаў. З праекту па зборцы цягачоў Мазман Ваганаў выйшаў яшчэ на пачатку 2000-х. Сергей Цяцерын прыйшоў у бізнес з вялікага тэнісу. Доўгі час займаў адказныя пасады ў спартовай галіне. Папрацаваў першым намеснікам міністра спорту і турызму, памочнікам прэзідэнта, дырэктарам спорткомплексу Раўбічы, віцэ-прэзідэнтам Нацыянальнага алімпійскага камітэту. Зараз ён узначальвае беларускую тэнісную федэрацыю. Цяцерына часта бачыць у кампаніі з Лукашэнкам. Ён то косіць з ім траву, то збірае ў драздах кавуны і атрымлівае ад Лукашэнкі падарункі. Александр Рыгорович падарыў мне аўчара на мянушку Майк, папугая Кешу і ката Тома. Акрамя іх, у мяне ёсць яшчэ дома адзін невялікі сабачка, хамяк, свінка і рыбкі. Такі ў мяне дома невялікі заапарк. Пасля няўдалага выступлення беларускіх спартоўцаў на летніх алімпійскіх гульнях у Лондоне 2012 Цяцерын быў звольнены і хутка заняўся бізнесам. У партнёрстве з Леанідам Мінцам ён кантралюе істотную долю рэкламных плыняў на тэлебачанні і радыё. Сам зарабляе на продажы прадуктаў харчавання і алкагольных напояў. Кампанія Цяцерына «Белглобал Гарант» мае статус спецімпарцёра алкагольнай прадукцыі. Яна займаецца продажамі грузінскага віна, а сам Цяцерын – ганаровы консул Грузіі. Гэтая пасада дае шэраг выгадаў. Напрыклад, ганаровы консул мае права ездзіць на чырвоных нумарах. Дарэчы, само консульства Цяцерын адчыніў на малой радзіме Лукашэнкі ў вёсцы Александрыя. Але суседнія вёскі Хімы абзавёўся зямлёй. Бізнесоўцу належыць каля 30 гектараў на праве пажыццёвага спадчыннага валодання. Мэтавае прызначэнне – вядзенне фермерскай гаспадаркі. 2020 год апынуўся прарыўным для трэнера хакейнай каманды Мікалая Лукашэнкі Дмітрыя Баскава. Ён стаў старшынём федэрацыі хакей і саўласнікам скандальнага акумулятарнага заводу ў Берасці. А пачынаў свае першыя крокі ў бізнесе Баскаў з будаўнічых праектаў. Спачатку запартнёрыўся з Андрэем Якімчыкам, а потым з сям'ёй Ермашовых. Баскаў мае долю ў кампаніі Dutch Star. Яна будавала жыллёвы комплекс Grand House у сталічнай Грушаўцы. У часе таго скандальнага праекту Dutch Star задумала пашырыць будоўлю, дзеля гэтага планавалася высекчы частку Грушаўскага скверу. Мясцовыя жыхары абурыліся, яны выклікалі міліцыю на будаўнікоў, запісвалі зварот да Лукашэнкі, выходзілі на акцыі пратэсту. У выніку іх пачулі. З пытаннем прыехала разбірацца кіраўніца Савету Рэспублікі Наталья Качанова. Если считать, что Басков, например, был переговорщиком со стороны Dutch Star и человеком, который продвигал интересы компании, то со стороны государства еще более близкий к телу человек пришел, это Наталья Качанова. Пришел, выслушал людей, оценил масштаб скандала и нашли прекрасный вариант. Разрешили достроить Dutch Star только одну фактически секцию, не трогать уже Грушевский сквер. Договорились на то, что Dutch Star дадут соседний участок. Портал Тутбай со спасылкай на крыніцы пісаў, што галоўны актыў Баскава – гэта блізкасць да цела Лукашэнкі. Дзякуючы гэтаму ён, маўляў, можа дапамагаць вырашаць пытанні і атрымліваць з гэтага дывідэнды. Восенню мінулага году Баскаў атрымаў крэдыт на куплю жылля ў дзяржаўным Беларусбанку на $500 000 рублёў на 20 гадоў пад 13% гадавых. Пазыку ўзгаднілі, нягледзячы на тое, што ў той час беларускія банкі прыпынілі або абмежавалі крэдытаванне жылля для насельніцтва на фоне эканамічнага і палітычнага крызісу. Бізнесовец Алексей Сычоў і яго адносіны з уладамі – ілюстрацыя схемаў з прыкметамі карупцыі, якія пануюць у галіне аховы здароўя з самага пачатку праўлення Александра Лукашэнкі. У нашых расследаваннях, прысвечаных дзяржзакупам супрацьракавых лекаў, мы распавядалі пра актывы Сычова, Вітвар, Аканітфарму і Націвіту. Імітацыя канкурэнцыі, выкарыстанне дзяржпраграмы імпартазамяшчэння і падатковых ільготаў па ёй не для вытворчасці, а для імпарту лекаў і пакавання іх пад выглядам уласнай вытворчасці. Потым структуры Сычова пастаўлялі гэтыя лекі дзяржаве, завышаючы іх кошты ажно да 13 разоў. Міністр аховы здароўя Дмітрый Піневіч пасля нашых расследаванняў запатрабаваў ад Націвіты вярнуць грошы. По инициативе ОАО «Нативита» о переносе тендера по 4 позициям с декабря. Нативита пускай вернет все то, что написал Белсат. И подаст на них в суд при необходимости. А потом будет рассказывать, здесь ходить инициатива, не инициатива.
А нам нужно показывать другую ситуацию. Насколько стало дешевле при приходе на Тивиты, стоимостные параметры эти белоаналоги. Хитрыя схемы сталі магчымымі, верагодна, дзякуючы асабістым сувязям Сычова з былым міністрам аховы здароўя Васілём Жарко, якога ў прэсе называлі хросным бацькам Мікалая Лукашэнкі. У самы разгар крымінальнай справы медыкаў кватэра былога міністра аховы здароўя ў цэнтры Менску падарункам адышла да малодшага сына Сычова Фёдара. У 2018 годзе падчас разбіральніцтва Сычоў праходзіў падазраваным у хабарніцтве, аднак лавы падсудных пазбег. Летась, пасля першай часткі нашага расследавання, нам стала вядома, што да Сычова ўзніклі пытанні ад сілавікоў, і ён з'ехаў з краіны ў Славатчыну. Выбар краіны абумоўлены тым, што Сычоў ганаровы консул Славатчыны Беларусі мае ў гэтай краіне шэраг фірмаў. Апрача таго, Сычоў падаў у адстаўку з пасады кіраўніка Беларускай федэрацыі пляжнага футболу, якую ачольваў каля 10 гадоў. Собственно говоря, когда эта тема поднялась с расследованием, мы, с учетом того, что Сычев возглавлял Федерацию пляжного футбола, мы навели ставки, что с ним сейчас, и люди, которые с ним контактировали, сообщили нам о том, что он уехал и уехал в Словакию. Нерухомасць – тая сфера, дзе заселі блізкія да ўлады бізнесоўцы. Самы буйны забудоўнік у Беларусі – кампанія Dana Holdings. Яна пабудавала або яшчэ будуе жыллёвыя комплексы «Маяк Менску», «Менск-Свет», гандлёвы цэнтр «Dana Mall» і бізнес-цэнтр «БК Capital Центр». Прыватныя ўчасткі пад будаўніцтва «Маяк Менску» і «Менск-Свет» кампанія атрымала бясплатна, без аўкцыёна, паводле таемных інвестыцыйных дамоваў з дзяржавай. Жыллё будуецца ў асноўным на грошы дольнікаў. Для куплі кватэр у гэтых комплексах існуюць спецыяльныя крэдыты ў дзяржаўных банках з самымі нізкімі стаўкамі на рынку. Атрымала Dana Holdings и іншыя бонусы от державы. Ну, можно назвать основную преференцию. Это то, что участок, бывший аэропорт, аэродром, осваивается за счет бюджета. Каждый год в инвестиционной программе Минска появляется графа на поддержку Минскмира. В 2019 году там было 70 миллионов белорусских рублей, ну почти 70. В 2020 такая же сумма. И в 2021 году там 67, по-моему, миллионов. Эти деньги идут на снос и на прокладку коммуникаций. Кроме того, за счет бюджета строятся детские сады, должна быть школа, должны быть поликлиники. Это все за счет бюджета. Для будаўніцтва жылля і камерцыйнай нерухомасці створаныя шэраг кампаній, сляды якіх вядуць на кіпрыёцкія фірмы Dana Holdings Limited. І адзіным уладальнікам доўгі час быў Небойша Карыч, сын сербскага бізнесоўца Багалюба Карыча. У лістападзе 2019 года ў долю ўвайшлі яшчэ і 3 ягоныя дачкі – Даніца Карыч, Алена і Надзея Лазарович. Усе 4 уладальнікаў Dana Holdings – рэзідэнты Дубаю ў Арабскіх Эміратах. Сям'я Карычаў даўно знаёмая з Лукашэнкам. Паводле запрашэння Драгаміра Карыча ў 2009 годзе Лукашенко пабываў на папулярным сербскім курорце Капаонік. Я прывёз спадара Лукашэнку, пераканаў яго, каб прыехаў праз 10 гадоў пасля ягонага візіту ў Югаславію падчас бамбавання НАТО, каб ён убачыў, як мы змагаемся і прагрэсуем. Лукашенко адмовіўся ад усіх прывілеяў, не хацеў уласнай гарналыжнай трасы, а група з 60 бізнесоўцаў, якіх ён прывёз, стаяла ўпарадкавана ў чарзе. Драгамір Карыч, брат Багалюба, ганаровы консул Беларусі ў Белградзе. У 2012 годзе Лукашенко абвяшчаў яму падзяку за ўмацаванне сяброўскіх адносінаў паміж Беларусю і Сербіяй. У 2015 годзе перад пачаткам будаўніцтва Менск-Свет Лукашенко прымаў Драгаміра і Багалюба Карыча ў сваёй рэзідэнцыі, а затым закладаў камень пад будоўлю комплекса разам з былым прэзідэнтам Сербіі Томіславам Нікалічам. У свой час у адной з кампаній Dana Holdings працавала жонка Віктара Лукашэнкі Лілія. Зараз яна кіруе галерэяй «Артхаус», якая месціцца ў Dana Mall каля нацыянальнай бібліятэкі. Кампаніі Карычаў патрапілі пад санкцыі ў развязу з фармулёўкай «За падтрымку рэжыму Лукашэнкі». Яны збіраюцца паціху згортваць інвестыцыі ў беларускі рынак. Забудоўвае Менск разам з Dana Holdings і кампанія «Тапас». Яе ўладальнік – форвард хакейнай каманды Лукашэнкі Павел Белы. «Тапас» пабудаваў жылыя комплексы «Олімпік Парк», «Парк-Сіці», «Браслаўскі Аквамарын», «Мегаполіс», бізнес-цэнтры «Футурыс» і «Аякс». Зямля пад будаўніцтва элітнага комплексу «Олімпік Парк» блізу заказніка Лебядзіны выдзялялася без аўкцыёна. Без аўкцыёна атрымаў «Тапас» яшчэ адзін участак пад будаўніцтва жылога комплексу «Монтерей». Мне кажется, что выдача земли, вот они сейчас напротив своего «Олимпик Парка» строят жилой комплекс «Монтерей» на халявном участке. Им просто подарили кусочек, город выделил.
Это огромная преференция. Дело в том, что сейчас участок под строительство одного дома на последних торгах уходил, в зависимости от сложности, от обременения, за 3,5, за 4, за 10 даже миллионов долларов. То есть земля, в принципе, довольно дорогая. І тебе фактически делают подарок на эту сумму. Будаўніцтва Алімпік-парка суправаджалася скандалам. У склад комплексу ўваходзіць рэстаран. Дзеля яго Лукашенко скараціў межы заказніка Лебядзіны. Гэта выклікала абурэнне грамадскасці. Тапас неаднаразова штрафавалі, але будоўля не спынілася. На адкрыцці рэстарану былі прадстаўнікі беларускага шоу-бізнесу і спартоўцы, а таксама Александр Лукашенко. Кіруе рэстарацыяй зараз унітарнае прадпрыемства Лебядзіны парк, і ягоным заснавальнікам з'яўляецца Нацыянальны алімпійскі камітэт, які і ачольвае Лукашенко. Расійскі мільярдэр Міхаіл Гуцырыў даўні знаёмы Александра Лукашэнкі. Бізнесовец пачынаў сваю дзейнасць у Беларусі з мадэрнізацыі мазырскага НПЗ, будаваў запраўкі і нафтабазы, што стала асновай для сяброўскіх адносін, паводле цытатаў з прэсы. Добрае стаўленне беларускага прэзідэнта Гуцырыў заслужыў сваёй надзейнасцю. Гэта чалавек, якому прэзідэнт Беларусі абсалютна давярае. Прывяду толькі адзін прыклад. Калі Гуцырыеву была пастаўленая задача мадэрнізаваць мазырскі нафтаперапрацоўчы завод, задача была выкананая, як зрэшты і ўсё, што абяцае Міхаіл Сафарбекавіч. Гуцырыў пабудаваў ангары ў нацыянальным аэрапорце Менск, праваслаўны храм у аграгарадку Шаршуны, прыватную школу ў Драздах. Перабудаваў гасцінічны комплекс сядзібу Краснасельская пад Радашковічам, якая раней належала кампаніі Дыпсервіс, кіраўніцтва справамі прэзідэнта. Гуцырыў не раз дапамагаў Лукашэнку. Ён прывозіў расійскіх зорак на навагодні прыём, пастаўляў нафту на беларускія заводы падчас канфлікту з буйнымі расійскімі кампаніямі. У разгар коронавірусу бізнесовец нібыта забяспечваў беларускія шпіталі кампутарнымі томографамі. Не надо мне эти тесты, у нас мы их делаем. Ты не спеши, а лучше мне 10 КТ. Для того, чтобы диагностировать пневмонию, это нам нужнее. Все остальное не надо, лучше десяток КТ и все. Миша, больше ничего не надо. Приедешь, поговорим потом. Добро, ну пока. Гуцырыў адзін з нешматлікіх прыватнікаў, хто атрымаў беларускія нетры. У Любанскім раёне ягоная кампанія «Слаўкалій» будуе калійны камбінат, дзе плануецца вырабляць 2 мільёны тонн угнаенняў на год. Кошт праекту ацэньваецца ў 2 мільярды долараў і фінансуецца за кошт кітайскага крэдыту. Дарэчы, Гуцырыў быў на таемнай інаўгурацыі Лукашэнкі ў Палацы Незалежнасці пасля выбараў 2020. Агулам карупцыя ў Беларусі мае сістэмны характар. Гаворыцца ў заяве міжнароднай арганізацыі па барацьбе з карупцыяй «Грэка», якая была створана Радай Еўропы. Эксперты крытыкуюць нашу краіну, у тым ліку за шырокія паўнамоцтвы прэзідэнта. Беларусь увайшла ў склад «Грэка» ў 2011 годзе. Праз год гэтая арганізацыя накіравала беларускім уладам 24 рэкамендацыі. З таго часу 20 з іх так і засталіся нявыкананымі. Прычым беларускія чыноўнікі не далі нават дазволу на публікацыі справаздачы «Грэка» па сітуацыі з карупцыяй у Беларусі. У размове з намі прэзідэнт міжнароднай арганізацыі заклікаў беларускія ўлады абнародаваць дакумент. Звычайная практыка Грэка такая, што мы зацвярджаем справаздачу, якая пасля аўтарызацыі краіны і дазволу дзяржавы публікуецца на нашым сайце. На жаль, Беларусь адзіная дзяржава, чалец Грэка, якая не дала згоды на публікацыю якіх-небудзь справаздачаў. Я толькі магу паўтарыцца, што буду настойваць на тым, каб улады Беларусі далі згоду на публікацыю справаздачаў Грэка. Итак, что мы высветлілі па выніках нашага досведу? У кожнай з нешматлікіх прыбытковых галінаў беларускай гаспадаркі ўлады стварылі кармленні, з якіх выпампоўваецца рэнта ў кішэні дзялкоў, набліжаных да ўладаў і ў тым ліку да сям'і Александра Лукашэнкі. Тыповыя схемы працуюць так, што гэтыя дзялкі вызваляюцца ад падаткаў, вызваляюцца ад плацяжоў бюджэт, якія астатнія мусяць плаціць. Бюджэт кампенсуе ім іхныя выдаткі, іхныя звышпрыбыткі ім дазваляюць выводзіць у офшор. Ці бясплатна гэтым займаюцца ўлады, кожны можа сам зрабіць свае высновы. Новые расследования Белсату у праграме «Давайте разбираться» вы можете паглядзець таксама на Smart TV і ў групах Белсату на Ютубе ды сацыяльных сетках.